Ай, зараз лопну від сміху. Вернувся добрий настрой. Ой, Кажи щиро. вернуся. Доброго усім ранку. Привітання, Потап. Доброго ранку, дівчинки і хлопці. Вітаю усіх. Бачу, у вас чудовний настрой. Ваш сміх гучить на увесь коридор. Не повіриш, але 5 хвилин тому Кася була вельми понура. Сон недобре сніла уночі. Тяжко повірити. Так, і дякуючи Лесіку, мой настрой так хутка змяніўся. І як гэта атрымалася? Ёсць бездакорная зброя супраць дрэннага настрою. Смех. Так, я спачатку не поверила, але Лесік мяне так рассмяшыў і заказытаў, што ад панурага настрою нічога не засталося. Зараз адчуваю сябе цудоўна. Малайчына, Лесік. Дякую. Між іншим, навукова доказано, що сміх викликає приливи щастя і приносить радость. Так, таму відаць, як разрагочышся, цяжка спыніцца. Сапраўды. А яшчэ я чытаў, што смех спрыяе здароўю. Так, раней у лекараў была такая прымаўка. Адзін клоун, які з'явіўся ў горадзе, зробіць для здароўя людзей больш, чым десятак мулаў, нагружаных медыкаментамі. І сёння лекары выкарыстоўваюць смехатэрапію для некаторых пацыентаў. Таму трэба больш смяяцца, дзяўчынкі і хлопчыкі. Каб быць здаровымі і шчаслівымі. А ўзбуджальнікаў смеху шмат. Гэта і козак, і смешныя апавяданні, і пацешныя коміксы, і камеды, і мульцікі. Мультики! Давайте зараз глядзець мультик і смяяцца. Цудоўная ідэя. Кашалоты кашу ели і ні разу не хварэлі. Вось. Вось вам яшчэ адзін лайфхак, як быць здаровым і шчаслівым. Сябры, а вы любіце есці кашу на сняданак? Гледзячы якую, я люблю грэцкую з морквай. Выдатны выбар. Дыетолагі лічаць грэцкую кашу адной з самых карысных. О, я маю рацыю. Мой гастранамічны густ ніколі мяне не падводзіць. Лесік, а твоя якая любімая каша? Аўсянка. Яе можна есці і з морквай, і з яблыкам, і з ягадамі, і з мёдам. А яшчэ з бананам, клубніцамі і вішнямі. У рэйтынгу самых карысных каш аўсянка займае 3-е месца. А на першым месцы якая? Твоя, грэцкая, я ж ужо казаў. О, а калі моя, то добра. Цікава, а на другім месцы якая карысная каша? А другое месца, як адзначаюць дыетолагі, займае рысавая каша. Не мой выбор. Лепш застануся со сваім бронзавым прызёрам, аўсянкай. Еш на здароўе. А я сваю залатую пераможцу, грэцкую кашу, ні на якую іншую не памяняю. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а напішыце нам, які ваш самы любімы сняданак. Ці намалюйце яго і дашліце разам са сваімі лістамі. Цікава будзе даведацца. А зараз не менш цікава паглядзець мультфільм. Калі мімімішкі збіраюцца разам, чакай прыгод. Ага, толькі калі прыгоды звязаны з роботамі, справа можа нядобра скончыцца. Чаму, Кася? Тому што роботы могуць выйсці з-пад кантролю. І ўвогуле, я іх баюся. Дарэмна. За роботамі будучыня. Кася у нас усяго баіцца, з чым добра незнаёмая. Так, я бачыла ў мультиках, што бывае, калі ў роботаў адбываецца нейкі збой. Яны не слухаюцца, а робяць усё наадварот. Жах! Гэта ўсё выдумкі. Роботы заўсёды будуць слухацца, калі не парушаць тэхніку бяспекі. Так, і карысць у роботаў бясспрэчная і велізарная. У будучым яны цалкам заменяць сабою некваліфіцыраваных працоўных. А яшчэ ўсю складаную і рызыкоўную працу будуць выконваць роботы-выратавальнікі. Аптымісты! Чым жа тады будуць займацца людзі? Атрымліваць асалоду ад жыцця. Аб роботах задумаўся яшчэ Леонардо да Вінчы.
До нас дайшоў яго чарцёж чалавекападобнага робата-рыцара, здольнага рухаць галавой і рукамі і выконваць некаторыя дзеянні. Ого, про роботаў марылі яшчэ тады? Так, таму не дзіва, што ў 21 стагоддзі роботы паўсюль. Як дыназаўры 230 мільёнаў гадоў таму на нашай планеце. Вітайце турбазаўраў, сябры! Я ведаю, чаму амаль усім дзецям падабаюцца дыназаўры. Таму што дзеці іх не баяцца, бо дыназаўры даўно зніклі з нашай планеты. Так, а яшчэ таму, што дыназаўры амаль казачныя істоты. Але яны такія толькі ў мульціках. Насамрэч, дыназаўры былі самымі рознымі, празмерна вялікімі, велічынёй з 5павярховы дом і зусім маленечкімі. Маленечкі дыназаўрыкі? Жартуеш, Лесік? Праўду кажу. Напрыклад, камсагнат. Яго даўжыня была ўсяго 60-100 сантыметраў, а вага каля 2 кілаграмаў. Ведаю такога. Яго знайшлі на тэрыторыі сучаснай Германіі. Але нягледзячы на тое, што камсагнат быў такім маленькім у параўнанні з іншымі дыназаўрамі, у яго было каля 60 вострых зубоў. О, вось табе і малютка. А ведаеце, які дыназавр быў самы разумны? Ведаю, траадон. У яго мозг быў самым вялікім у параўнанні з іншымі. Ён быў спрытным і хуткім. Так, шкада, што яны зніклі. Ну, не ведаю, ці шкада. Уяўляю, што было б, калі за акном зараз бегалі ці скакалі дыназаўры. Дакладна невядома, чаму зніклі дыназаўры. Ёсць некалькі версій. А, я чула, што клімат настаў для іх непадыходзячы. Во! Празмерна халодны ці празмерна гарачы. А магчыма, вывяржэнне вулканаў атруцілі атмасферу. Магчыма і так. А вы ведаеце, хто самы бліжэйшы сучасны сваяк дыназаўраў? О, хамелеон? Не, кракадзіл. Так, кракадзіл. Птушкі таксама нашчадкі дыназаўраў. Птушкі? Ніколі б не падумала. Але гэта так. Раскопкі і даследаванні працягваюцца, таму мы шмат чаго новага яшчэ даведаемся пра дыназаўраў. А зараз давайце паглядзім, што адбываецца ў Машы і мядзведзя. Глядзім мульцік, сябры. Ікаўка з'ява не вельмі прыемная. І не кажы, Лесік, невядома, адкуль яна накінецца і не адчэпліваецца ніяк. У мульціку мы бачылі шмат сродкаў, як спыніць ікаўку. Затрымаць паветра. Хутка глытаць ваду. Відавочна, гэта не вельмі дапамагае. А яшчэ можна паспрабаваць дыхаць з папяровага пакета. І што, дзейсны сродак? Сцвярджаюць, што дапамагае. А некаторыя вучоныя лічаць, што перажыванне страху спыняе ікаўку. У наступны раз, Кася, калі ў цябе пачнецца ікаўка, я цябе напалохаю. Ага, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Добра, што звычайная ікаўка доўжыцца толькі каля 2 хвілін. Ага, можна неяк перацярпець. Не скажыце. Ведаеце, колькі доўжыўся самы працяглы прыступ ікаўкі? Гадзіну? Цэлы дзень? Значна больш, сябры. 68 гадоў. Ой, жах які! Чаго толькі не бывае ў жыцці. У жыцці нашага добрага знаёмага крата таксама шмат прыгод. Давайце завітаем да яго ў госці. З радасцю! А зараз надышоў час развітвацца. Няхай сённяшні дзень будзе прыгожым, вясёлым і незабыўным. Цікавым і багатым на прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку у нашым добраранку!